У мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой» міністр культуры азнаёміўся з вынікамі першай чаргі рэканструкцыі археалагічнага музея Бярэсці. Тут замянілі шкляныя вітражы, падрыхтавалі залы для наступнай рээкспазіцыі. На правядзенне першага этапу мадэрнізацыі археалагічнага музея асвоена больш за 600 000 рублёў з абласнога бюджэту. Другая частка капрамонту павінна завяршыцца ў 2019 годзе да тысячагоддзя Брэста. Асноўную увагу нададуць сістэме вентыляцыі. Тут жа будзе створана новая экспазіцыя. Прадугледжана закупка сучаснага абсталявання, сістэмы асвятлення. Абнаўленне археалагічнага музея вядзецца згодна з распараджэннем прэзідэнта аб падрыхтоўцы да святкавання тысячагоддзя горада Брэста. Мадэрнізацыя завершыцца ў 2019 годзе, калі абласны цэнтр будзе адзначаць свой юбілей. Пасля рабочай сустрэчы з кіраўніцтвам Брэста міністр правёў выязны прыём грамадзян і прадстаўнікоў юрыдычных асоб. Спектр узнятых пытанняў даволі шырокі. Звярталіся і па дапамогу ў працаўладкаванні, і з прапановай змяніць назву вуліцы. Прадпрымальнік Сергей Дудзік звярнуўся па справе даволі далікатнай. Некалькі гадоў таму на аўкцыёне ён выкупіў памяшканне ў гістарычным будынку на цэнтральнай вуліцы горада. Каб выратаваць аварыйны будынак, запэўнівае прадпрымальнік, прыйшлося ўзвесці прыбудову. Аднак Міністэрства культуры загадала яе знесці, таму што дом мае статус гістарычнай каштоўнасці. С этой проблемой мы сейчас пришли за пониманием этой нашей проблемы сложившейся, которая длилась уже 2 года. 2 года у меня ресторан белорусской кухни готов, и я завтра могу его открыть, дать городу около 30 рабочих мест, платить налоги, кормить крестьян и туристов. Хто мае рацыю, а хто не, у міністэрстве абавязкова высветляць. З гэтым пытаннем міністр паабяцаў разабрацца. І ўсё ж, галоўная мэта рабочай паездкі – ацаніць агульны ўзровень падрыхтоўкі Брэста да свайго міленіума. Да таго ж, у 2019-м город объявлен культурной столицей СНД. Это очень почетная миссия, учитывая историю города Бреста, его доблестное прошлое. Я думаю, что мы выработаем план мероприятий к этому году для того, чтобы действительно Брест стал центром притяжения лучших творческих сил СНГ и площадкой для проведения ярких, незабываемых культурных мероприятий. Ну а часу на реализацию усяго запланаванага ў горадзе ўсё менш. Без малога праз паўгода Брест уступіць у святочную фазу. А кульмінацыяй стане маштабнае святкаванне тысячагоддзя ў верасні 2019-го. Тетяна Ігнатавец, Юрий Плінда, телерадіокампанія «Брест».